Я хочу обратить ваше внимание, что альбома «Сценография» осталось не более 20 экземпляров в продаже на сегодняшний день. Этот тираж тоже успешно распродан. Дополнительные тиражи, я думаю, выйдут далеко не в ближайшее время. Альбом купить сегодня можно на первом этаже, либо в магазине «Академическая книга». А сейчас я хочу предоставить слово создателям этих книг, потому что лучше них никто не расскажет об этих замечательных изданиях. Приглашаю Ольгу Бабкову. Можно брать спокойно. Раз. Добрый день. Дякую велике, что вы пришли. До сябе на сцену я хочу запросить так само моих цудоўных соаўтараў, з которыми мы працавалі разом. Яны не ўсе, тут толькі нас трое, а насамрэч над кнігай працавала 5 чалавек. Вось, калі ласка, Кацярына Яроміна. Зміцер Дашчынскі-Ярмаловіч. У гэтай зале не прысутнічае Вероніка Ярмалінская і Андрей Масквін. Масквін зараз, напэўна, у Варшаве, і таму недасягальны пакуль што для нас. Па-першае, я хочу вас павіншаваць са 100-годдзям Купаўскага тэатра, который адбываецца цяпер і который адбываецца вось таким вот незвычайным чынам. Але мы пагаворым зараз пра кнігу. Ідэя гэтай кнігі належыць нашаму мастацкаму кіраўніку Мікалаю Пінігіну. Ён недзе крыху больш, чым палова гады таму прапанаваў, выказаў жаданне зрабіць кодаў для працы. Гэта было просто задавальненне працаваць з гэтымі людзьмі. Это вялікі плюс, таму што такое здараецца не заўсёды. Таксама нам дапамагалі, безумоўна, фінансава спонсары і Міністэрства культуры. За што цяпер гэтая кніга ляжыць 300 экземпляраў, ляжаць зняволеныя, як звязаныя 300 спартанцаў на складах у тэатры. Іх не дазваляюць прадаваць. Я думаю, прычына ў тым, што на першых старонках гэтай кнігі вітальныя словы ад былога дырэктара тэатра Латушкі і мастацкага кіраўніка Пінігіна. Цудоўныя, светлыя словы, разумныя словы. І вось з-за гэтага цяпер гэтая кніга просто зняволеная. Я вельмі спадзяюся, што гэтыя 300 экземпляраў все ж таки пабачаць свет, бо ёсць вялікае запытанне, каб набыць гэтыя кнігі. Калі мы ўзяліся за гэтую працу, самае галоўнае жаданне было зрабіць яе жывой. Просто жывой, каб яна чыталася не толькі пра кожны фотаздымак, які ёсць у гэтай кнізе, пра кожную персону, асобу, а в Купаўскім тэатры працавалі асобы і працуюць. Можна было бы скласці цэлую манаграфію, цэлыя развароты, але мы былі пастаўлены ў такія ўмовы, што атрымалася хутчэй, атрымаліся уводзіны. Але задача была зрабіць гэта вельмі захапляльна і цікава. Я вельмі спадзяюся, што так і атрымалася. Ведаеце, заўсёды, як все ведаюць, у дробязях, у дэталях хаваецца, самі ведаеце хто. І таму нам было вельмі важна знайсці, апроч такіх важных вехаў гісторыі, некія дэталі і падрабязнасці, которые выклікаюць, канешне, цікавасць. Вот, напрыклад, цэлая эпоха Валерыя Раеўскага. Як ее вкласці в маленькі раздзел? Як ее вкласці? Таму мы, безумоўна, мы распавядалі пра гэтую эпоху, але напрыканцы далі просто выказацца самому Валерыю Раеўскаму. А, як аказалася, ён быў неверагодным мысляром, паэтам. І тыя думкі яго, якія
у раздзеле пра Раеўскага у гэтай кнізе ёсць, яны адкрываюць увесь свет гэтага чалавека. Гэта цэлая філасофія, гэта цэлы, скажем, стыль жыцця гэтага незвычайнага чалавека, які 36 гадоў працаваў практычна мастацкім кіраўніком. У гэтай кнізе ёсць успаміны артыстаў, которые ўжо старэйшага пакалення, которые смаглі згадаць такія дэталі, дробязі, якія мы с вами просто не былі сведкамі гэтага і таму гэтага не ведаем. Напрыклад, пра Юрку Гаўрука, які быў 10 гадоў кіраўніком літаратурнай часткі ў тэатры ў 60-х годах. І вось Зінаіда Зубкова, которой цяпер 82 гады, яна яго цудоўна памятае. Яна дала яму выдатную характарыстыку. Гэтая характарыстыка, апісанне гэтага чалавека, яго кшталт, яго інтэлігентнасць, шляхетнасць, яго такую неверагодную асаблівасць, як сказала Зінаіда Петровна, у него была гарошынка ў роце. Ён трошку не вымаўляў. І вось гэтая дэталь, гарошынка ў роце, яна настолькі характарызуе чалавека і робіць яго блізкім вельмі. Цяпер, калі ўжо кніга завершаная, але трапляюцца згадкі, которые я знаходжу в інтэрнэце, в кнігах, которые не ўвайшлі в гэтае выданне, але якія маглі б увайсці, ну просто прыйшлі для мяне пазней. Напрыклад, я даведалася, што в той самы славуты 17-й год, калі ў снежні адбылося усебеларускі сход у Купалаўскім тэатры, в які вместілася амаль 2000 чалавек, гэта складана нават уявіць, як это магло быць, то вітаў гэты усебеларускі сход тагачасны кіраўнік таварыства беларускай драмы і камедыі Фларыян Жданович. Ён вітаў гэты з'езд, а над ім вісел бела-чырвона-белы сцяг. Другая згадка. Оказывается, в 90-м годзе, 1990-м, калі выйшлі славутыя тутэйшыя першыя, ну не першыя, але которые мы яшчэ ёсць сведкі, мажліва, которые глядзелі яго, то в той год хтосьці залез на дах тэатра і павесіл там сцяг в 90-м годзе. І тагачасны дырэктар бегаў і прымушаў людзей залезці і зняць гэты сцяг, таму што, ну, як так? А праз 1 год сам вывешваў яго на святы. Таксама такі цікавы факт, я пра яго не ведала. А таксама тое, што на нашай сцэне выступаў у 42-м годзе Забейда Суміцкі, славуты оперны спявак. Это таксама вельмі цікавы факт, пра які я не ведала. Мае калегі свае раздзелы описывали, и я бы зараз передала микрофон по чарзе. Дякую вялікі. Добрый вечар. Хочется, па-першае, падзякаваць усім, хто сабраўся тут, таму што калі мы пачыналі работу над гэтай кнігай, калі, магу казаць сабе, я да яе падключылася, то ўжо была і канцэпцыя, і, скажем так, прыйшлі на гатовае, і была вялікая занепакоенасць у тым, а ці адолееш ты вось усё гэта зрабіць, і ці будзе гэта патрэбна, ці будзе гэта цікава. І вось я спадзяюся, што потому што тут сабраліся людзі, потому што кніга зараз запатрабавана, яе не знайсці, гэта і патрэбна, і цікава. І тым больш адказнасць. Чаму гэтая адказнасць была і чаму яна зараз адчуваецца, таму што, я думаю, для многіх, ну і для мяне асабіста, Купалаўскі тэатр гэта быў адзін з першых, напэўна, тэатраў, куды хадзілі і ў дзяцінстве, і ў школьныя гады, і в універсітэцкія.
Тому это была и отказность и перед театром, и, конечно, отказность тому, что великая колькость работ, присвячених і театру, і персоналіям особним, і спектаклям уже існуе. І, скажем так, называть себе аўтарам мне не вельмі выпадае, калі толькі аўтарам у такім некім сярэднявечным сэнсе, аўтарам-кампілятарам, так? І, скажем так, перед тым, як да нейкіх іншых рэчаў пераходзіць, хацелася б і ўзгадаць, і падзякаваць, можа, не пайменна, бо некага абавязкова забуду, людзей, якія стваралі той корпус тэкстаў, прысвечаным і знакамітым выканаўцам, знакамітым купалаўцам, і знакамітым рэжысёрам, і гісторыкам тэатра. І узгадаць, я не магу не узгадаць, бо чалавек звязаны быў непасрэдна з маім перыядам, пра які я пісала, это 30-40-е гады, Фаню Алер, якая пакінула свае ўспаміны, якія былі вельмі каштоўнымі, і кнігу Вячеслава Селяха, дырэктара тэатра, якая таксама змяшчала вялікую колькасць такіх, ну, і анекдатычных нават момантаў, якія перадавалі дух эпохі, так, жывы дух тэатра. Вось. Ну, хочу сказаць, што, канешне, мне давялося працаваць за такія сціслыя дастаткова тэрміны, і хацелася б таксама вельмі падзякаваць і пані Вользе, якая дапамагала, праўда, і падказвала, і адносна матэрыялаў, і увогуле вось тут адсутнічае таксама цудоўна Ірына Сцяклова, якая дапамагала супрацоўніца літаратурна-драматычнай часткі, якая дапамагала і з падборам архіўных матэрыялаў, і, так бы мовіць, з ідэнтыфікацыяй некаторых асоб на фотаздымках. Гэта было сапраўды вельмі каштоўна, таму што ты мог патэлефанаваць і прыйсці ў тэатр, калі ў цябе ўзнікалі нейкія пытанні, патрэба ў нейкіх матэрыялах, а ў тэатры сапраўды захоўваліся каштоўныя матэрыялы, успаміны, якіх нельга нідзе знайсці, успаміны, калі не памыляюсь, пляменнік Платонова, так? Пляменніка Платонова, пра тое, як тэатр жыў у эвакуацыі, у якіх умовах жылі акцёры і пачынаў дзейнічаць тэатр па вяртанні з эвакуацыі ў Мінск падчас Вялікай Адчыннай вайны. То бок гэта ўсё было вельмі каштоўна, і таму гэтая праца, нягледзячы на тое, што яна была і напружаная, і вельмі адказная, гэта, ну, яна шмат дала, шмат абагаціла. І нейкія такія рэчы, якія я не ведала, пра купалаўскія, яны ўзніклі, і, скажем так, нават стаўленне да тэатра стала крыху іншым. Вось. Ну, напэўна, так усё. Давай, а зараз перададзім Дзіме. Вось, і ён распавядзе пра свой удзел у гэтай. Шчыра дзякую ўсім, хто прыйшоў сюды, сапраўды, таму што калі мы пачыналі гэтую працу напрыканцы мінулага года, і ўвогуле гэта была такая праца вельмі інтэнсіўная, і ўсяго толькі некалькі месяцаў мы працавалі над гэтым выданнем. Гэта ўсё ж такі было ў іншую эпоху. Гэта было ў той час, калі свет не ведаў яшчэ эпідэмій, а наша грамадства жыло ў такім сацыяльна-палітычным застоі. І я хачу сказаць тое, што сапраўды, калі працуеш над такімі выданнямі, то разумееш, што адрасат тваёй працы гэта даволі вузкае кола адукаваных культурных людзей, а тое, што адбылося менавіта з гэтым выданнем, гэта самы шчаслівы лёс, які можа напаткаць увогуле кожную такую навукова-папулярную асветніцкую працу, таму што гэта сапраўды надзвычай папулярнае выданне. І я памятаю, як калі яшчэ можна было яго набыць у крамах, як шмат пісалі пра гэта на Фейсбуку, і як цікавіліся ім зусім розныя людзі, як цікавіліся ім бізнесмены і айцішнікі, як гэта было сапраўды важна, якое гэта было значнае абуджэнне. Я хачу сказаць, што выдатны матэрыял выйшаў на Тутбаі пра наша выданне, і там было сказана пра тое, што аўтары атрымалі ганарары кнігамі. Я магу сказаць, што вось літаральна кожны дзень мне тэлефануюць і пішуць з запытам, ці можна у вас набыць гэтае выданне. І гэта вельмі шчаслівы лёс кожнага
кожнага даследчыка. Я, канешне, шчыра дзякую спадарыні Вользе, таму што гэта такое вялікае шчасце дакрануцца да гэтай таямніцы, працаваць у такім праекце. І за тое, што вось ёсць у нас уже такая вытрымка і такая прывычка працаваць у такім даволі такім жорсткім навуковым стылі, такім даволі такім сур'ёзным, акадэмічным. І вось такія светлыя, разумныя падказкі, такая шчаслівая магчымасць стварыць такую сапраўды кнігу вельмі жывую разам з тым, дзе вельмі шмат такога жыцця і вельмі шмат будзённасці тых дзесяцігоддзяў, у якіх жыў тэатр. Мне пашчасціла працаваць над дзвюма дзесяцігоддзямі, гэта 50-е і 60-е гады. І што для мяне было надзвычай цікава, то што гэта па існасці тэатр двух розных фармацый. Гэта тэатр двух розных эпох. І калі 50-е гады, гэта пасляваенны час, гэта тэорыя бесканфліктнасці ў савецкім мастацтве, гэта забарона да пастаноўкі твораў замежных аўтараў і нават замежнай класікі. І гэта ўвогуле тэатр артыста, такі акцёрскі тэатр. Гэта эпоха Саннікава, і гэта насамрэч станаўленне акцёрскай тэатральнай школы ў Беларусі. То 60-е гады, гэта эпоха Раеўскага і Луцэнка, гэта эпоха рэжысёрскага тэатра, гэта пачатак рэжысёрскай тэатральнай школы Беларусі, і гэта зусім іншае існаванне, гэта тэатр рэжысёра. І гэта і іншыя падыходы, іншыя прыёмы. І сапраўды гэта вельмі цікава. І, канешне, можна ўзгадаць такую пастаноўку Раеўскага, як «Што той салдат, што гэты» паводле Брэхта. І з вялікай увагай у гэтым выданні ставімся мы да гэтага сцэнічнага твора, таму што гэта сапраўды, калі вы пабачыце гэтыя фотаздымкі, гэтыя мізансцэны, гэта абсалютна еўрапейскі тэатр, абсалютна заходні тэатр. І нельга не захапляцца гэтым і не адкрываць гэта зноў. Я думаю, што тэатр узнікае тады, калі ўзнікаюць грамадскія адносіны. І у кожным рытуале ёсць тэатр. І ўсё жыццё мы носім маскі, мы выбіраем сабе амплуа, таму тэатр, як старажытны Бог, ён смяецца над нашай рэчаіснасцю. Нельга тэатр закрыць, нельга тэатр знішчыць. Гэта проста немагчыма. Таму пройдзе гэты складаны час, і зноў побач з намі будзе святло Купалаўскага. А сёння яно ў нашым сэрцы, гэта самае галоўнае. Шчыра дзякую. У гэтай кнізе ёсць такі як бы падзагаловак «Эпоха, горад, людзі». Вось мы імкнуліся прытрымлівацца гэтых плыняў і даваць таксама характарыстыку эпохі і нашага гораду, таму што Купалаўскі тэатр нездарма стаіць практычна ў яго самым такім цэнтры, на былой плошчы «Новае места», в цудоўным скверы Александраўскім. І вось гісторыя яго пабудовы, як ён паўстаў менавіта тут. Па вялікім рахунку, наш тэатр, яго месца знаходжання, гэта такі геніус локі нашага горада. Ва ўсіх сэнсах, апроч таго, што гледачы чулі са сцэны тэатра, што разыходзілася вось такімі хвалямі ва ўсе бакі горада, гэта вельмі істотна. Таму вельмі хацелася будынак тэатра паказаць у суадносінах таго, як калісьці каля яго ездзіла конка, а пасля трамвай, як в этом трамвае ехалі люди, которые, там есть фотоздымки такие старые, як выглядала вуліца Захар'яўская, як выглядалі некаторыя іншыя вуліцы, напрыклад, хатэль Европа, тому што ў ім адбывалася чыстка некаторых спектакляў, якога
хто смяецца апошнім. І было страшэнна маскоўскім нейкім куратарам забаронена нават і блізка ставіць гэтую п'есу. Но тут вмешалася славутая Фанні Алер. Нет? Не, здаецца, Фанні, да. Яна зателефанавала камусьці у верхі. Так. І ў выніку спектакль адбыўся. Карацей, кропкі лакацыі нашага горада, некаторыя таксама вельмі шчыльна звязаныя і з тэатрам. Ну, і ясная справа людзі. Апроч артыстаў, рэжысёраў, настаўнікаў, которые вучылі артыстаў і рэжысёраў. Мы пыталіся згадаць усіх, але, безумоўна, я заўсёды гэтага баялася, і я думаю, што кагосьці, мажліва, скажем, мы, можа быць, не згадалі, але, ну, гэта тады нашая віна. Але імкнуліся згадаць усіх і рабілі гэта з любоўю. Бадай, гэта самае важнае. Калісьці філосаф Владзімір Конан сказаў, што кожнае дзесяцігоддзе беларускага нацыянальнага тэатра, якое яно пражывала з грамадствам, яно поўнілася гераізмам і трагізмам. Калі я в сваёй прадмове ужыла гэтую цытату Конана, я, шчыра сказаць, не думала, што гэтае выслоўе настолькі супадзе з тым часам, які мы перажываем, і тэатр в тым ліку. Справа ў тым, што цяпер гэтай кнізе відавочна не хапае яшчэ раздзелу. Раздзелу пра тое, як насамрэч Купалаўскі тэатр вступіў в сваё стагоддзе. Кніга завяршаецца агульным нашым фотаздымкам, які мы рабілі на адкрыцці 100-го сезона у верасні мінулага, ці гэтага яшчэ года, божахна. Мінулага. Так, там будуць фотаздымкі гэтага цудоўнага свята, которое выйшла за межы тэатра в Александраўскі сквер. Ён упершыню стаў сведкам такіх радасных падзей, і нават дождж, які увесь дзень той паліваў нашыя парасоны і капелюшы, не сапсаваў гэтае свята, таму што яно было надзвычай цёплым, прыгожым. І нішто, нават падказкі такой не было, што можа ўсё гэтак змяніцца. Я пакуль што, можа быць, паслухаю вас, можа быць, у вас ёсць пытанні, і тады мы яшчэ троху працягнем. Я ведаю, я бачу тут людзей, которые прыходзілі да нас на экскурсіі у тэатр. Гэта таксама было наше такое ноу-хау, таму што мы апошні год праводзілі вельмі шмат экскурсій по наших заканурках, калідорах, лабірынтах, показывали портреты, которые висят на нашей партрэтнай галерэі, наших заснавальнікаў, распавядалі пра іх, а пра кожнага. Гэта неверагодная гісторыя, она найчасцей сканчалася трагічна. Напрыклад, я толькі сёння даведалася, што учора з галерэі тэатр былі зняты партрэты всіх зволеных артыстаў. То бок галерэя цяпер пустая, ну, можа быць, за выключэннем некалькіх партрэтаў. Гэта нават цяжка паверыць, таму што па вялікім рахунку тэатр, ну, гэта ж не толькі сцены, гэта людзі. І я думала, што, уяўляючы, што такое каштоўнасць нацыянальнага тэатра, яго павінны былі бы все ж таки захаваць пэўны час, ну, скажем, непарушна. Аднак все ж таки гэта адбылося. І нельга сказаць, што усе з лёгкасцю пайшлі на такі крок, як зволіцца з нашага тэатра. Гэта нельга назваць звальненнем.
чым больш праходзіць часу з таго моманту, тым больш разумееш, што все ж таки гэта было зроблена правільна. Таму што тэатр зараз жыве, можа быць, адыгрывае свой самы важны і самы галоўны драматычны спектакль, які ставіць само жыццё. То есть мы недзе вяртаемся в нейкую такую антычную амаль сітуацыю. Вось. Можа быць, у вас ёсць пытанні? Назовите свой самый улюбённый спектакль, які вы глядзелі за апошнія 20-30 гадоў. Добра, яшчэ. Афрыка? Так. Дзіцячы, вельмі вясёлы і яркі спектакль. Шляхціц завальня. Так. Translation. Кто сказал translation? Мой улюбленный спектакль. Як я яго люблю. Арт. Цудоўна. Я яго перакладала. Пінская шляхта. Так. Ідылія. Дарэчы, в планах на 21 год у нас была ідылія. І нават уже пачалі малявацца эскізы, так. Так. Не мой, так? Што? Новые, так же, как и тутэйшыя. То бок, ясная справа, што тэкст, ведь, напрыклад, в тутэйшых тэкст Купалы застаўся купалаўскім. Можа, толькі акцэнты іншыя. Так і сама і з ідыліяй гэта было бы... Там таксама был бы паветраны шар. Так. Давайте яшчэ згадаем. Дзве душы. Што? Радіопрадок. Рэвізор. Так, так. Так. Вячэра з прыдуркам. Так. Хам? Угу. Так, тэатр Уршулі Радзівіл. Дарэчы, был, напэўна, вы, можа, ведаеце, што ў свой час яго вывозілі нават у Нясвіж і пад адкрытым небам каля гэтых муроў старых адбыўся гэты спектакль. І вось зноў-такі, глядзіце, тэатральнае мастацтва гэта такая дзіўная рэч, колькі давялося прачытаць, напрыклад, крытыкі в адрес гэтага спектакля, так? Маўляў, ну што гэта такое? Насамрэч, задача рэжысёра Пенегіна была рэканструяваць, паказаць, што шляхецкі тэатр барочны існаваў у 18 стагоддзі, і гэта быў шыкоўны на той час з'ява. І вот калі ён вярнуўся ў Нясвіж, і гэта, хто, можа быць, быў сведкам гэтай падзеі? Вот і я не была. Ось, ну гэта было сапраўды цудоўна, так. Дакладна тое самае, калі калі пінскую шляхту вазілі ў варшавскі тэатр Рампа. І калі наш народны артыст, геніяльны Віктор Манаеў, вывучыў польскую мову і сваю ролю і сыграў так цудоўна разам з польскімі артыстамі ў Варшаве, што газеты, журналісты польскія казалі: а хто гэты артыст, чаму мы яго не ведаем, што гэта з какога польскага тэатра гэты артыст? А это был наш Віктор Манаев. Ён проста уразіў неверагодна. Дарэчы, былі выпадкі, калі на нашай сцэне гучала ангельская мова, калі з Ірландыі, это ў якім годзе? Это Парог, здаецца, так? Так, спектакль «Парог» Раеўскага. Калі з Ірландыі, з Дубліна прыехаў ангельскі артыст па запрашэнні, ірландскі артыст, даруйце, в 80-х недзе, так, і з беларускімі артыстамі сыграў адзін спектакль, ён прамаўляў па-ангельску, а все по-беларуску. І тады Геннадзя Гарбука запрасілі ў Дублін, у Ірландыю, каб ён сыграў в аналагічным спектаклі па-беларуску, а ўсе астатнія артысты
па-ангельску. Але у Міністэрства культуры не знайшлося сродкаў, каб адправіць Геннадзя Гарбука ў Дублін. І гэты праект не меў працягу. Але ж сама вот гэтая адкрытасць тэатра, нават у 80-е гады, гэта яшчэ все ж таки быў такі, все яшчэ толькі падыходзіла до свежага паветру ў грамадстве. І вот гэтая адкрытасць, калі запрашалі, калі гледачы слухалі ангельскую мову і успрымалі гэта як такі мастацкі жэст, гэта было цудоўна. Шкада, што все гэта немажліва было пабачыць нам всем. А хто глядзеў Івону, прынцэсу бургундскую? Да. Так, гэта был цудоўны спектакль таксама. Ну, вось бачыце, мы так троху прайшліся пункцірна па сцэне Купалаўскага тэатра. Чаго там толькі не было. Чаго там толькі не было. Там былі прэзентацыі цудоўных кніг на сцэне. Туда прыязджаў Анджэй Струміла, гэта гениальный мастак, філосаф, думаннік, плакатыст, скульптор. Ну, просто чалавек ренесансу такога, я б сказала, сучаснага. Недавно ён сышоў з гэтага свету, але ў нас на сцэне Купалаўскага тэатра нашая сцэна памятае яго крокі. У нас спявалі цудоўныя спевакі, напрыклад, белая яблыня грому, здаецца, так? На вершы Рыгора Барадуліна спяваў Зміцер Вайцюшкевіч, так? Ці Лявон Вольскі? Вольскі, так? Вось, тэатр заўсёды быў адкрыты новаму, нацыянальнаму і найлепшаму. Я бы так гэта вызначыла. А Мікалай Пінігін заўсёды з гонарам казаў, што мы ўвесь час імкнуліся на нашай сцэне фармаваць нацыю. Кожным сваім спектаклем гэта быў маленькі унёсак, не кажучы ўжо пра тое, што мы былі, напэўна, адзіным тэатрам у краіне, на якім кожны вечар са сцэны гучала беларуская мова. Калі мы прынялі рашэнне, якое вось і стала такім вось выніковым, то Мікалай Пінігін казаў, вы ж разумееце, што мы на гэтай сцэне робім таксама вельмі важныя рэчы. І все з гэтым пагаджаюцца. Але сітуацыя настолькі радыкальна змянілася, агалілася, я б сказала, да. І ўскрыліся, ну, сапраўды, такія падваліны, такія рэчы, которые, ну, сталі большымі за мажлівасць просто служыць под эгідай людзей, якія ну, імкнуліся намі кіраваць. Ну, што казаць? Давайте яшчэ пагаворым разам. Канешне. Я знаю, что, тем не менее, ваше издание, оно было подвержено какой-то корректуре, и некоторые материалы, к сожалению, не вошли, ну, к всеобщему сожалению, не вошли в эту книгу. Можете нам об этом рассказать? В эту книгу, по великим рахунку, не вошел только один абзац. Не ведаю, як я тут каго можа. Мы імкнуліся распавядаць абсалютна, ну, скажем, гісторыю, па-першае, з беларускага гледзяшча. Не абапіраючыся на кнігі, напрыклад, там, славутага Нефёда. Падчас акупацыі, як вы ведаеце, наш тэатр
існаваў. Наш тэатр існаваў, і гэта былі вельмі трагічныя часы. Вось якраз гэта раздзел Каці, яна распавядала на падставе ўспамінаў людзей, дакументаў. Практычна все, з чаго складаецца гэта кніга, гэта дакументы, ўспаміны, мемуары, лісты. І нават, як уже мы згадывалі тут пляменніка народнага артыста Барыса Платонова, Алексея Платонова, неверагодна інтэлігентнага чалавека, якога мы паспелі запісаць аповед яго на стужку і выкарыстоўвалі ў гэтай кнізе. І вось так атрымалася, што частка тэатра з'ехала. Яна не тое, што з'ехала, яна была на гастролях в Адэсе і таму, скажам, апынулася ў Томску ў выніку. І дзякуючы, канешне, руплівасці дырэктарцы тагачаснай Фані Алер. А некаторыя артысты засталіся проста волей лёсу ў Мінску, который быў акупаваны абсалютна імкліва. І калі ўсё кіраўніцтва з'ехала з гораду, а горад застаўся такім, які ён застаўся. І вось тады тэатр працягваў існаваць. Дарэчы, вельмі цікавы факт. Два супрацоўнікі тэатра, не артысты, відаць, нейкія службовыя пасады займалі. Яны, апынуўшыся в пустым тэатры, яшчэ туды не прыйшлі немцы, яны знайшлі, яны пачалі клапаціцца лёсам тэатральнага архіва. На той час гэта былі працоўныя кніжкі, фотаздымкі, праграмкі, афішы, все, з чаго складаецца архіў. І яны паклалі гэта ў скрыні, і уяўляеце сабе, яны схавалі гэта у нішы падмурка тэатра пад сцэнай. І яны праляжалі там усю вайну, гэтыя скрыні. І часам, калі мы зараз свой архіў тэатральны перабіраем, знаходзім фотаздымкі такія залітыя трошку такія іржой пакрытыя. Не выключана, што гэта тыя, якія захаваліся з тых часоў. Дык вось, тэатр функцыянаваў падчас вайны. І гэта сталася для пазнейшых савецкіх інтэрпрэтацый вялікай праблемай. Пра гэта ніхто практычна не пісаў. Толькі, напэўна, ведалі пра тое, што адбыўся в тэатры выбух. Было у тэатры спроба замаху на Вільгельма Кубе, і тады пацярпелі мінчане, жыхары горада і сын беларускай цудоўнай паэткі Наталі Арсеньевай. Таксама, вось калі Міністэрства інфармацыі пабачыла гэты раздзел, убачылі імя Наталі Арсеньевай, яны патрабавалі гэта прыбраць. Імя гэтае. У них не было проста часу гартаць гэтую кнігу больш, я думаю, пацярпела бы, напэўна, больш інфармацыі. І нават сказалі прыбраць цытату з тагачаснага выдання, беларускае слово, здаецца, Катенька, папраў мяне, беларуская газета 43-го года, дзе была рэцэнзія на спектакль Тодора Лебяды «Загубленное жыццё». Гэта быў вядомы спектакль. Справа ў тым, што Тодор Лебяда двойчы сядзеў у савецкіх вязніцах, але быў рэабілітаваны ўжо в наш час. Гэты спектакль быў пра тое, як, скажем так, бальшавікі заганялі ў калгасы. І вось калі на сцэне тэатра ішоў гэты спектакль, то зал плакаў, проста плакаў, таму што людзі пазнавалі гэтыя сцэны, яны все перажылі гэты жах. І беларуская газета дала нататку вот менавіта пра тое, што на спектакле «Загубленное жыццё» паводле Тодора Лебяды гледачы плакалі. І калі рэцэнзенты кнігі паглядзелі гэта, они сказалі, што это прапаганда фашызма. І гэтай цытаты няма у кнізе. Яна была. Вось. А так не хапіла часу, напэўна, праглядзець ее всю.
Я бы хотела яшчэ сказаць, што падчас апошняй рэканструкцыі тэатра, пра который, канешне, не все маюць аднолькавае меркаванне. Хтосьці кажа, што старыя сцены былі зрушаны, што тэатр згубіў сваю аўтэнтычнасць. Але, па словах Мікалая Пенігіна, пасля таго, як правялі метро, тынкоўка сыпалася на головы і в грымёрках, сцены дрыжэлі, і яго ўсё роўна трэба было прыводзіць да ладу і рабіць крыху большым, таму што патрабаванні змяніліся. Дык вось, падчас гэтага такога глобальнага рамонту рабочы, будаўнік знайшоў на гарышчы жмут паперы. Гэта было просто, ведаеце, просто кавалачкі паперы, которые іншы чалавек мог бы просто ўзяць і выкінуць, таму што они выглядалі як смецце. Але, дзякуй Богу, гэты будаўнік аказаўся цікаўным чалавекам. Он пачаў разглядаць гэтыя паперкі. І вы не поверыце. Гэта аказаліся маленькія фрагменты, і не толькі фрагменты, абгортак цукерак канца 19 стагоддзя. То бок тых, которые смакталі гледачы, которые прыходзілі ў Менскі гарадскі зімовы тэатр. Там былі кавалкі нотнай граматы, нотных лістов. Там былі фрагменты газет на ідыш, на нямецкай мове, на польскай мове. Там былі квіточкі. І там была картоначка такая невялікая, але вельмі шчыльнай паперы, на якой был намаляваны бела-чырвона-белы сцяг і напісана «Жыве вольная Беларусь». На думку некаторых гісторыкаў, гэта был мандат на той самы ўсебеларускі з'езд, пра который я ўжо згадывала 17-го года. То бок в нашай кнізе ёсць якраз выявы і гэтага мандату, і некаторых фрагментаў, не всех, конечно, але всех іх можна, дарэчы, было паглядзець на экспазіцыі, в экспазіцыі музея Янкі Купалы. І цяпер гэтыя все артефакты захоўваюцца ў музеі Янкі Купалы. Увогуле, я бы хацела сказаць, што да гэтай кнігі спрычыніліся ўсе нашыя найлепшыя інстытуцыі. І музей Янкі Купалы дзеліўся сваімі фотаздымкамі і успамінамі і гісторыямі пра Янку Купалу. Архіў, мой улюбёны архіў, дзе я зараз таксама працую, нацыянальны гістарычны архіў Беларусі. Тут таксама ёсць унікальныя дакументы, якіх яшчэ ніхто, можа быць, і не бачыў. Напрыклад, як выглядала мэбля Менскага зімовага гарадскога тэатра. Тут ёсць прашэнне такога менскага майстра габрая, які прасіўся быць прынятым на працу падчас пабудовы Мінскага гарадскога тэатра в 1890 годзе, таму што ён мае вялікі досвед, таму што ў яго цудоўныя рэкамендацыі, таму што ён маляваў карціны в Мінскай сінагогі і в адной, і в вялікай, і в малой. То бок, мажліва, мы такім чынам адкрылі імя новага мастака. Гэтага дакумента яшчэ ніхто не бачыў, а в нашай кнізе он ёсць. В нашай кнізе ёсць дакументы, на якіх стаіць штамп Рады народнай Беларускай народнай рэспублікі 18-го года. Таму што гэта былі вельмі пакручастыя часы. Успамін Эйзенштэйна, который в 18-м годзе пабачыў Мінскі, был уражаны еўрапейскасцю гэтага горада, не гледзячы пра нястачы, пра калатнечу. Ён был уражаны, што тут можна купіць міндаль, каву, бялізну добрую, што там яшчэ. Вось, ён казаў, што это просто неверагодна. Такім чынам, вот такімі вось успамінамі, рысачкамі, такімі дэталямі хацелася проста характарызаваць дух часу і як тэатр спрычыніўся да всех гэтых падзеяў. В 19-м годзе в будынку нашага тэатра прынялі першую канстытуцыю ўжо савецкай Беларусі. У той жа час насупраць тэатра у 19-м годзе, і зараз этот будынак ёсць, такой ружовенькі насупраць рэзідэнцыі, там была ВЧК. Там вялікія цокольныя памяшканні, і, як кажуць гісторыкі гэтага часу,
там пабывалі і артысты БДТ таксама в гэтых казематах. Ніколі проста на нашай зямлі не было. І тэатр ніколі ад гэтага не хаваўся. Ён таксама быў вельмі звязаны з усімі тымі праявамі, якія адбываліся ў краіне. Ну, таму што гэта быў нацыянальны тэатр. І цяпер гэта проста вольны купалаўскі тэатр. Ну, напэўна, я сказала ўсё. Я вельмі хочу, каб 300 кніг, которые лежат на складзе купалаўскага тэатра, побачили свет, потому что столькі замоваў. Тэлефануе з Варшавы, не тэлефануе, піша з Варшавы сын Аўгуста Мілаванова, Дмітрый, і просіць на прамілы Бог гэтую кніжку. З Масквы таксама тэлефануе чалавек, які займаўся, уявіце сабе, не з Масквы, з некага падмаскоўнага горада, я забылася, Калуга, здаецца, который займаецца гісторыяй біяграфіі Флоріяна Ждановича, таму што ён ведае, што Флоріян Жданович быў высланы, і ён знайшоў архів вот гэтай вот гісторыі яго высылцы. Гэта просто неверагодна. І ён таксама хацеў бы мець нашу кнігу. Карацей кажучы, я зараз мала кажу пра сінюю нашу кнігу. Это кніга па сцэнаграфіі. Ну, на жаль, нема Іры Сцікловай, нема аўтаркі Веранікі Мікалаевны Ярмалінскай, якая рабіла гэтую кнігу. Але я да яе практычна не мела дачынення. Ну, гэта мастацкія альбомы. Его трэба гартаць, его трэба глядзець. Тут все мастакі, которые былі таксама за 100 год прадстаўлены, эскізы, касцюмы, гісторыі іх. Вось. Так што гэтая кніга таксама вельмі вартая. Мне Вольга, спадарыня, распавяла, ці гэта сапраўды так, што нашыя кнігі, як толькі выйшлі, атрымалі нейкі кніжны прыз. Ці гэта не так? Добра. Вось. Ну, яны сапраўды цудоўна выдадзеныя. І мне вельмі падабаецца гэты крамазінавы колер, колер шляхты беларускай. Вось. Тэатр – гэта жыццё. А жыццё – гэта тэатр. Ну, што тут сказаць яшчэ? Дзякую вам вялікі. Дзякую за тое, што вы так позна прыйшлі, за то, што вы любіце тэатр. Гэта неверагодна. Звычайна не стае словаў, каб выказваць ввогуле, што такое словы. Словы яны заўсёды маюць абмежаванні, маюць рамкі. Я бы яшчэ хацела сваім калегам на пару слоў перадаць мікрафон, на такіх пару слоў. Я не ведаю, што можна сказаць пасля таго, што пані Вольга сказала ўжо. Сказалі. Напэўна, сказалі самае галоўнае. Хочацца падзякаваць, канешне, і можна сказаць толькі тое, што старонкі гісторыі купалаўскага тэатра яшчэ будуць напісаны. Новыя старонкі. Тэатр сапраўды гэта людзі. Людзі, для якіх гэты тэатр значыць вельмі шмат. І, магчыма, зараз у нас няма таго купалаўскага, які мы ведалі і які мы любілі, але працяг будзе. Тэатр – гэта сапраўды жыццё, і тэатр заўсёды на вастрыні рэчаіснасці. І, канешне, я вельмі дзякую вам,
вельмі дзякую такой магчымасці быць часткай такой выдатнай кнігі, такого выдатнага праекта і выдатнай працы. І ўсё ж такі добра, што мы жывем у гэты час такі паўнакроўны. Дзякую вам. Вялікі дзякую нашай Вользе Глухоўскай, дырэктарцы акадэмкнігі, якая прапанавала правесці гэтую імпрэзу, і у кнігарні якой заўсёды можна купіць цудоўныя беларускія выданні. Гэта цудоўна. Дзякуй, Вольга.